На Белсаті новини, коротко про головне, вам розповіду я, Юлія Лобанова. Вітаю. Лукашенко зняв з посади міністра економіки Олександра Червякова і скерував його амбасадором у Китай. Так само диктатор проводить зустрічу з генеральним секретарем АДКБ. Мы нашли развязки некоторого конфликта между Таджикистаном и Кыргызстаном. Закончилось противостояние в Армении и Азербайджане. Надо думать о будущем, как устраивать там жизнь двух государств. Я надеюсь, что данное мероприятие в рамках военно-политической организации в Минске будет как раз способствовать наращиванию наших усилий по обороне и безопасности членов ОДКБ. Прыблізна 6 беларусаў засталіся ў сектары газа. Пра гэта ў эфіры дзяржаўнага каналу паведаміў неназваны працаўнік КДБ ў Балаклаве. Паводле дзяржаўнага выдання, гэтыя беларусы з розных прычынаў не выявілі жадання пакінуць тэрыторыю канфлікту. 15 лістапада з сектару газа былі эвакуяваныя 43 грамадзяніны, паведамілі ў беларускім МЗС. Аднак самалётам Белавіі з Каіру ў Менск ляцелі толькі 25 уцекачоў, сцвярджае тэлеканал «Матолька Помоги», які прааналізаваў відэа і фота эвакуацыйнага рэйсу. Яго для беларусаў зрабілі платным $550 США. Я тут, каб давесці, ЗША працягнуць падтрымліваць Украіну ў барацьбе за свабоду супраць расійскай агрэсіі. У Кіеў з візітам прыбыў міністр абароны ЗША Ллойд Остын. Прыезд старшыні Пентагону адбыўся на фоне рознагалоссяў адносна дапамогі ўкраіне ў Кангрэсе ЗША. У праграме візіту сустрэча з кіраўніцтвам краіны. На наступным жа тыдні ў Вашынгтоне мае адбыцца украінска-амерыканская канферэнцыя пра вайсковую прамысловасць. Прапаноўваў адмовіцца ад пэса і перавесці краіну на долар, спаліць цэнтральны банк і адклікаць заяўку на ўступленне ў БРИКС. Хавьер Милей перамог у прэзідэнцкіх выбарах у Аргентыне. За радыкальныя прапановы ультраправага палітыка называюць міні-Трампам. Хавьер Милей набраў амаль 56% галасоў, апярэдзіўшы на 11% пунктаў свайго суперніка, міністра эканомікі Серхіо Массу. Милей абяцае правесці эканамічную шокавую тэрапію, выклікі для новага прэзідэнта, пусты скарб ураду і цэнтральнага банку, $44 мільярды доўгу перад МВФ, ды інфляцыя, што набліжаецца да 150%. Блогера Паўла Вінаградава амаль паўгода трымалі ў штрафным изолятары, пасля чаго кінулі ў памяшканні камернага тыпу. Пра гэта стала вядома ад сваякоў палітычнага вязня. Дасюль ад Паўла не было навінаў 7 месяцаў. Паўлу Вінаградаву прысудзілі 5 гадоў калоніі паводле 3 артыкулаў: распальванне сацыяльнай варожасці, паклёп на Лукашэнку, дэарганізацыя і рыхтаванне дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак альбо актыўны ўдзел у іх. Сёння чакаецца разгляд скаргі былога галоўнага трэнера зборнай Беларусі па футболе Георгія Кондратьева на адмову суда цэнтральнага раёну Менску распачаць справу супраць Беларускай федэрацыі футболу. Пра тое, што былы галоўны трэнер зборнай Беларусі падаў у суд на Беларускую федэрацыю футболу, стала вядома 12 лістапада. Георгій Кондратьев патрабуе ад зборнай кампенсацыі памерам амаль $100 000. Крыніцы выдання «Позірк» мяркуюць, што гэта можа быць звязана з датэрміновым скасаваннем кантракту Кондратьеву. Трэнер палічыў, што яму не далі да канца выканаць пастаўленага задання вывесці зборную ў фінальную частку еўра, а таму мусяць выплаціць астатнюю частку заробку. У Бабруйскім раёне адкрылі новы помнік. Не славутаму дзеячу беларушчыны, але бульбе. Мясцовую славутасць вылілі з бронзы і усталявалі да дня працаўніка сельскай гаспадаркі ля сховішча гародніны ў вялікіх бортніках. Упершыню ў гісторыі на паласу са снегу ў Антарктыдзе прызямліўся пасажырскі Боінг. Самалёт прызямліўся на ўзлётна-пасадачную паласу аэрадрому Троль са снегу і лёду. Яна складае 3 кіламетры даўжыні і 60 метраў шырыні. Боінг 787 – самы вялікі пасажырскі самалёт, што прызямляўся на ледзяным кантыненце. Ён разлічаны на больш як 300 чалавек. На борце ж былі 45 даследнікаў і працаўнікоў Нарвежскага палярнага інстытуту, а таксама 12 тонаў навуковага абсталявання. У Беларусь прыйшла метэаралагічная зіма. Сіноптыкі прагназуюць начныя маразы. Гэтак слупок тэрмометра можа апускацца да мінус 12 градусаў. У Беларусь прыйдуць халодныя паветраныя масы з поўначы. Мінусавую тэмпературу прагназуюць і ў дзень з 20 да 26 лістапада. Ужо заўтра чакаюць ад 0 да мінус 4 градусаў у дзень і 4-9 градусаў марозу ўначы.
І гэта ўсе навіны ў кароткім аглядзе. Каментуйце выданне, ставце лайкі і дзяліцеся ім. Так інфармацыю пабачыць яшчэ больш гледачоў. Падсумаванне ж інфармацыйнай карціны дня глядзіце ў аб'ектыве о 20:00. Заставайцеся з намі.